Вітаю, сябры! З вами Квадрат і апошні сезон хадзячых мёрцвякоў. Па меншай меры, першы эпізод з гэтай гульні. Пра здаўжыню гэтага эпізода і відэо таксама атрымалось караценькім. Але так ці інакш, пачынаем. Прыгоды працягваюцца ад лица Клементыны, якая была ва ўсіх трох папярэдніх сезонах, а ў другім нават была галоўнай гераіняй. Як у флэшбэках папярэдняга сезона, яна будзе клапаціцца пра Алвіна малодшага, які нарадзіўся падчас другога сезона і часткова прымаў удзел у трэцім сезоне. Адразу ў пачатку гульні творцы параўноўваюць прыгоды Лі з першай часткі да прыгод, якія чакаюць Клементыну. Улічваючы каментар пра тое, што ў гэтым сезоне скончыцца гісторыя Клементыны, але не ўсёй серыі, можна спадзявацца на штосьці смутнае. Больш дэталяў раскрываць не буду, бо першы эпізод і так доўжыцца 1,5–2 гадзіны. Але скажу яшчэ две рэчы. Першае, у гульне ёсць сабака. І ведаючы лёс папярэдніх двух сабак, нічога добрага з гэтым не здарыцца. Другое, ёсць падазрэнне, што творцы дадалі ў гульню рамантычную лінію для Клементыны. Пакуль я не ўпэўнены на 100%, то гэта не проста сяброўства, таму не буду рабіць паспешных высноў. Але калі гэта сапраўды так, скажу, што гэта было не патрэбна. Графічна гульня падобная да папярэдняга сезона, але без бляску на тварах, які быў у трэцяй частцы. Фон і вельмі цёмныя часткі экрана выглядаюць як стылізацыя пад коміксы, калі чорнага колера значна больш, ніж астатніх. Напрыклад, як у гульне «Воўк сярод нас», таксама ад Telltale Games. З боку геймплея галоўнай зменай з'яўляецца тое, што ў гэтай частцы гулец можа кантраляваць камеру. Параўноўваць я магу толькі да гульняў гэтай серыі, а таксама да гульні «Воўк сярод нас» і Borderlands. Таму для мяне гэта стала прыемнай неспадзяванкай. Таксама крыху інакш выглядае сістэма боя. Квік-тайм-івенты з папярэдняй часткі засталіся некранутымі, але зараз ёсць магчымасць збіваць наўцоў з ног ці забіваць іх адразу з дапамогай розных кнопак. У гульні прысутнічаюць калекцыйныя прадметы, якія можна знайсці ў розныя моманты падчас гульні. Гэта дадае больш сэнса даследаванню асяроддзя, але таксама прымушае гульца ісці па пэўнай сцежцы. Напрыклад, у першым эпізодзе ёсць выбар пайсці ў лес ці на раку, а гэтыя калекцыйныя прадметы ёсць толькі на рацэ. Але калі вы таксама палюеце на дасягненне, вам усё адно прыйдзецца прайсці гэты эпізод двойчы, бо ёсць дасягненне, якое можна здабыць толькі ў лесе і толькі на рацэ. Увогуле, па гэтым эпізодзе можна сказаць, што гульня будзе цікавай, асабліва ў параўнанні да трэцяга сезона, калі нам далі новага персанажа. Рэшта эпізодаў, якіх гэтым разам будзе 4, выйдзе да канца гэтага года, у верасні, лістападзе і снежні. І я буду імкнуцца зрабіць караценькія відэа пра кожны з іх. А зараз я шчыра дзякую вам за прагляд. Да сустрэчы ў наступных відэа. Бывайце!